Чым далей адыходзяць ад нас гады Вялікай Айчыннай вайны, тым большую каштоўнасць для нас маюць новыя звесткі пра тыя гераічныя падзеі. Вайна па-рознаму ўварвалася ў жыццё людзей, але агульнымі для ўсіх былі мільёны заўчасна абарваных жыццяў, людскія пакуты, спаленыя гарады і вёскі, незлічосныя матэрыяльныя страты. І наша вёска не стала выключэннем, яна славіцца сваімі героямі. Жанчыны нараўне з мужчынамі абаранялі нашу радзіму. Прайшлі гады, зарубцаваліся раны, пакінутыя ліхалеццем Вялікай Айчыннай вайны. Але аб мінулым нагадваюць маўклівыя помнікі. У вёсцы Еўлічы на старых могілках знаходзіцца магіла партызанска-сувязной Лідзіі Аркадзіўны Стральчыне. Гэты помнік быў усталяваны ў 1984 годзе. Лідзія Аркадзіўна Стральчыне нарадзілася ў 1918 годзе ў вёсцы Еўлічы. У даваенны час яна жыла ў Маскве. А ў чэрвені 1941 года яна прыехала ў вёску Еўлічы да сваіх бацькоў, каб адпачыць у вёскі і пазнаёміць дзіцё са сваімі роднымі. Калі пачалася вайна, ёй было толькі 23 гады, але не разважаючы ні хвіліны, яна адразу пайшла ў партызаны. Яна з'яўлялася сувязной атрада імя Михаіла Михайловича Громова, 64-й партызанскай дывізіі імя Валерія Павловича Чкалова. Атрад Михаіла Михайловича Громова быў заснаваны ў лістападзе 1941 года. На Случыну ён прыйшоў з Любенскага раёна. Бацькі нічога не ведалі пра заняткі сваёй дачкі, але, магчыма, здагадваліся, бо на час заставалася ў Слуцку. З успаміна яе дачкі Васильевай Надзеі Лук'янаўны напярэдадні арэсту Лідзія хацела ўцячы ў лес, але яе маці не адпусціла, бо баялася, што тады ўсю сям'ю расстраляюць. А на світанку за Лідзіяй ўжо прыйшлі. З успаміна яе траюроднай сястры Журавай Аліны Арсенцевны яе месяц трымалі ў Слуцку. Нягледзячы на пакуты, яна нічога не расказала пра партызан. З успаміна яе дачкі Васильевай Надзеі Лук'янаўны у іх быў родзіч, які ў той час працаваў у слуцкай турме. І калі яны сустрэліся ў 1978 годзе, ён прасіў яе выбачэння, што не дапамог Лідзіі, але ён гаварыў, што не мог ёй ніяк дапамагчы. Але вучыў яе, як трэба адказваць на дапросах. Але яна яму сказала, што яна камсамолка і не можа здрадзіць сваю радзіму. Пасля катавання яе павялі на расстрэл. Ва ўрочышчы Гараваха была выкапаная яма, напалову запоўненая трупамі. І там у маі 1942 года яна была расстраляна. Бацькі хацелі забраць цела дачкі і пахаваць, але ім параілі жанчыны з вёскі селішча, якія паслі кароў зрабіць гэта ноччу, бо ў вёсцы Івань была вышка. Бацька ноччу адзін пашоў шукаць цела сваёй дачкі, знайшоў, і гэтай жа ноччу захаваў яе на могілках у вёсцы Еўлічы. А магілу зраўняў, каб ніхто не здагадаўся, дзе знаходзіцца апошні прытулак партызанкі. Я ганаруся тым, што нашы сваякі прымалі актыўны ўдзел у абароне нашай айчыны. Уздзячныя нашчадкі ніколі не забудуць подзвіга адважнай партызанкі. Мы ушаноўваем памяць тых, хто не вярнуўся з поля боя, і ўздзячны тым, хто сваім жыццём заплаціў за мір.